А вы ведалі, што падтрымка бясплатнай сістэмы GPS каштуе каля $2 мільёнаў на дзень? Гэта сапраўды так. Але чаму ж гэтая сістэма такая дарагая і чаму яна застаецца бясплатнай для ўсіх нас? Давайте разбірацца. Вітаю ўсіх на канале Тэхнабеларус. Тут мы размаўляем пра тэхналогіі, праграмаванне і розныя іншыя цікавыя факты. Мы ўсе настолькі звыкліся з GPS, што ўспрымаем гэта як належнае, як той жа інтэрнэт ці нават электрычнасць. Аднак сістэма GPS з'явілася не так і даўно. Ваенная праграма пачалася ў 1973 годзе, а першы прататып спадарожніка быў запушчаны праз 5 год, у 78-м. Вядома, што спачатку доступ мелі толькі ваенныя. Аднак гэта абмежаванне было знята ў 1983 годзе, пасля трагічнай катастрофы з самалётам карэйскіх авіяліній, які адхіліўся ад курса і быў збіты над тэрыторыяй тагачаснага Савецкага Саюзу. На жаль, у той авіякатастрофе загінулі ўсе пасажыры. Таму было прынята рашэнне, каб дазволіць выкарыстанне сістэмы навігацыі для цывільных. Сістэма GPS заснавана на сетцы спадарожнікаў, якія лётаюць вакол зямлі і бесперапынна перадаюць радыёсігналы. Кожны спадарожнік мае свой унікальны сігнал і дакладнае вызначэнне часу. Прылада GPS прымае сігналы ад некалькіх спадарожнікаў і, аналізуючы час ад пачатку адпраўкі сігнала да яго прыёму, разлічвае месцазнаходжанне. Для дакладнага вызначэння каардынат патрэбны як мінімум сігналы ад 4 спадарожнікаў. Гэты працэс называецца трыангуляцыяй, і дзякуючы яму мы можам атрымліваць дакладныя звесткі пра нашае месцазнаходжанне ў любой кропцы свету і ў любы час. Для працы сістэмы патрэбны як мінімум 24 спадарожнікі, а ёмістасць усёй сістэмы складае 32 штукі. За ўвесь час было пабудавана 83 спадарожнікі. 31 з іх зараз на арбіце выконваюць сваю працу. 4 з іх ці зламаныя, ці знаходзяцца ў рэзерве. 41 спадарожнік ужо спыніў сваю працу, 2 спадарожнікі былі згубленыя падчас запускаў, а адзін прататып увогуле ніколі не запускаўся. Падтрымка гэтых спадарожнікаў, кантроль і каліброўка патрабуюць значных выдаткаў, якія аплачваюцца за кошт падаткаў амерыканскіх грамадзян. З ліпеня 2023 года 18 спадарожнікаў пачалі перадаваць сігнал L5, які дазваляе разлічваць месцазнаходжанне з дакладнасцю да 30 сантыметраў. Да 2027 года плануецца, што як мінімум 24 спадарожнікі пачнуць перадаваць гэты сігнал. Цікава, што спачатку дакладнасць для цывільных была абмежавана і складала каля 100 метраў. Гэта рабілася з дапамогай спецыяльнай сістэмы Selective Availability, якая наўмысна паграшала якасць сігналу ад спадарожнікаў. Часова гэтую сістэму адключалі ў 1990 годзе падчас вайны ў Персідскім заліве з-за недахопу ваенных GPS-прыёмнікаў. Канчаткова ж гэтую сістэму выключылі ў 2000 годзе, што аўтаматычна павялічыла дакладнасць месцавызначэння да 20 метраў. Зараз на тэрыторыі США і Канады, а таксама ў Еўропе працуюць спецыяльныя наземныя станцыі, якія перадаюць папраўкі для дыферэнцыйнага рэжыму, што дазваляе павялічыць дакладнасць месцавызначэння да 1-2 метраў. Агульна ж з выкарыстаннем дадатковых прылад ці сістэм можна павялічыць дакладнасць месцавызначэння да 10 сантыметраў. Але ж сістэма GPS не настолькі дакладная, як таго могуць патрабаваць пэўныя сітуацыі, калі патрабуецца звышдакладнае месцавызначэнне. Ёсць і іншыя недахопы. Па-першае, сістэма GPS залежыць ад сігналу спадарожнікаў, якія могуць быць аслабленыя ці ўвогуле блакіраваныя высокімі будынкамі, густымі лясамі або нават дрэнным надвор'ем, што можа знізіць дакладнасць або ўвогуле зрабіць немагчымым вызначэнне месцазнаходжання. Па-другое, сігналы спадарожнікаў могуць быць падвержаны перашкодам, напрыклад, падчас вялікіх магнітных бур або нават наўмыснаму глушэнню, джамінгу. Вялікая групоўка спадарожнікаў, запуск новых, наземныя станцыі сінхранізацыі, праца людзей па падтрымцы ўсёй гэтай сістэмы – гэта дакладна вялікія грошы. Каштуе ўсё каля $2 мільёнаў у дзень. А агульная цана ўсёй сістэмы з запускамі спадарожнікаў перавышае $10 мільярдаў на бягучы стан. Дарэчы, фінансава падтрымаць канал можна праз Patreon ці Buy Me a Coffee. Спасылкі я пакіну ў апісанні. Дзякуй. Выдаткі на абслугоўванне сістэмы значныя, але відавочна, што прыбыткі ад падаткаў, якія генерыруюць кампаніі, што карыстаюцца гэтай сістэмай, перавышаюць гэтыя выдаткі. Таму сістэма застаецца бясплатнай для спажыўцоў, то бок для нас. Другая ж магчымая прычына, па якой GPS бясплатная, можа быць у тым, што сістэма працуе ў адным напрамку. Яна дасылае сігнал на прылады, але не мае адваротнага каналу сувязі, каб мець магчымасць ідэнтыфікаваць спажыўцоў і спаганяць з іх грошы за выкарыстанне гэтай сістэмы. Дзякуй за прагляд гэтага відэа. Калі вам спадабалася, не забудзьце паставіць лайк і падпісацца на канал, а ў каментарыях напішыце, што вы думаеце пра GPS і яе будучыню.
Да новых сустрэч!